зустрічі. Тому давайте уже садитися. Ми починаємо нашу зустрічу. Вас присягаюся. Беларусі свету бацькаўшчыны. 18 гадоў тому назад, менавіта ад згуртавання беларусаў свету бацькаўшчыны, я стаяла в этой зале і вітала удзельнікаў чарговай сустрэчы беларусаў Паўночнай Амерыкі з іх вялікім святам. Менавіта ад гэтай арганізацыі. Тады ў зале сядзелі Язэф Сажыч, Барыс Рагуля, Мікола Галько і много іншых людзей, вядомых у беларускай эміграцыі, не толькі ў Канадзе, але па цэлому беларускаму замежжу. На жаль, спадарыня Валентина уже сказала, хацела бачыць тут многіх, і мне б хацелася бачыць тут згаданых зараз людзей, але, на жаль, крокі гісторыі няўвольныя, але зала гэтая не апусцела. І зноў усе месцы заняты, і зноў тут так жа людна, так жа прыгожа, так жа урачыста. І таму я перажываю асаблівае хваляванне за таго, што дзякуючы таму гэтай працы нашай агульнай і беларусаў на бацькаўшчыне, і беларусаў у замежжы, мы ўсе ўсё-такі здолелі на сённяшні дзень утрымаць вось гэтую беларускую прысутнасць усюды, у многіх краінах свету. І колькасць гэтых краінаў, кола гэтых краінаў значна пашырылася. І гэта галоўнае, што чаго мы дасягнулі на сённяшні дзень у беларускім руху, у падтрымцы беларускай ідэі. Гэта надзвычай важна, і надзвычай важную ролю ў гэтым сыгралі, я лічу, вось гэтай сустрэчы беларусаў Паўночнай Амерыкі. Я лічу, што гэта адно з самых, можна сказаць, найвялічшых дасягненняў беларускай эміграцыі у Амерыцы і у Канадзе, у Злучаных Штатах і у Канадзе. Все-таки это была выдатная идея, жыццяздольная ідэя, якую з пакалення гледзячы на змену пакаленняў, прыход новых людзей, прыход старэйшых, ўсё роўна ідэя гэтая трымаецца. І сёння мы все тут сабраліся, каб правесці ўжо юбілейную 30-ю, задумайцеся, зараз у 2 гады, так 60 гадоў ўжо трымаецца гэтая ідэя, і гэтую справу мы трымаем. І сёння вялікую удзячнасць выказваем згуртаванню беларусаў Канады, старшыні спадарыні Валентине, і ўсёй управе згуртавання беларусаў Канады, і іншым беларускім арганізацыям у Канадзе, якія ўзялі на сябе смеласць у гэты даволі такі складаны час все-таки правесці гэтую сустрэчу тут і запрасіць усіх нас, зрабіць нашу гэта вялікае агульнае свята. Сёння хацелася б таксама пачуць, можа, тут прывітанне на гэтай сустрэчы Уэйна Грэцкага. Я все-таки хотела вам подказать, але вось я думаю, раптам, можа, сапраўды. Таму што Канада мае такія вядомыя асобы, якія зрабілі імя Беларусі, якія прыстаюцца беларусамі, якія зрабілі імя Беларусі ў Канадзе вядомым. Ну і сёння я ўжо гаварыла пра гэтыя агульныя нашы дасягненні, але сёння я тут выступаю ўжо ў іншай якасці, не такой, як 18 гадоў таму назад. Сталася так у маім жыцці, што, займаючыся эміграцыяй у Беларусі, я сама зведала эмігранцкі лёс, стала эмігранткай, і сёння ўжо прадстаўляю беларуска-амерыканскае адзіночнае на гэтай сустрэчы. Гэта тая другая арганізацыя, сіламі якой ладзяцца гэтыя сустрэчы кожныя 2 гады. Гэтую сустрэчу мы, можа, менш прымалі удзел, але тым не менш, скажем так, у арганізацыйных пытаннях прымалі ўдзел. І сёння вы бачыце, што мы тут арганізавалі выставу, і што саме я хочу звярнуць вашу увагу на тое, што там ёсць буклеты з мінулай сустрэчы, якая была арганізавана ў журнале у Амерыцы, у Саут-Рывері, і мы зрабілі гэтыя буклеты, каб увекавечыць гэтую і вашу прысутнасць, кожны з вас, хто там быў на гэтых фотаздымках, у тых тэкстах. Так што, калі ласка, набывайце гэтыя буклеты, гэта будзе памятка. І я проста выказваю сціплае пажаданне, што, можа быць, і беларусам Канады удасца
зрабіць таксама нешта падобнае па выніках вось гэтай сустрэчы, і гэтая традыцыя працягнецца, і мы такім чынам пакінем для гісторыі, для архіваў, для нашай нацыянальнай гісторыі вось гэтыя вялікія падзеі. Я вітаю вас яшчэ раз ад беларуска-амерыканскага з'ядночання, ад база. Выказваю пажаданне, што каб наша сустрэча гэтая прайшла плённа, як у выніку абмеркаванні той важнай тэмы, якую мы абралі сёння, сітуацыя ў беларускім замежжы. Каб мы на гэтай сустрэчы знайшлі новых сяброў, каб мы падтрымалі адзін аднаго, каб мы дапамагалі, і каб мы сёння вырашылі, дзе пройдзе наступная сустрэча, і як мы будзем далей трымаць вось гэтую традыцыю. Жыве Беларусь! А зараз я хочу дать слово спадару Зінону Позняку. Дорогие земляки, дорогие белорусы, уважаемый владыка, вітаю вас усіх ад сябе асабіста і ад беларускіх адраджэнцаў на бацькаўшчыне, ад сяброў нашай партыі кансерватыўна-хрысціянскай народнага фронта, якія на Беларусі высока трымаюць наш беларускі сцяг. Гэта вельмі добрая традыцыя, якую зрабілі беларусы ў 50-х гадах, сабрацца разам у 2 гады. Бо на эміграцыі, апынуўшыся на чужыне, пачынаеш разумець тое, што на бацькаўшчыне здавалася звычайна. Пачынаеш разумець, як добра бачыць сваіх людзей, як добра паміж імі быць, як добра гаварыць аб добрых вядомых рэчах, як добра разумець адзін адно з паўслова, нават нічога не кажучы, бо свае людзі нават моўчкі адзін аднаго разумеюць. Вот гэта вельмі важна, сабрацца ўсім нам разам, глядзець адзін аднаго, паразмаўляць, пагаварыць, успомніць, сустрэцца з некаторымі, якімі даўно не бачыліся. Сёння я спаткаўся з людзьмі, якіх 15 гадоў не бачыў. Гэта вельмі прыемна, гэта ёсць найбольшая радасць для беларусаў. Моя жонка, калі апынулася ў эміграцыі, то яна кожны дзень хадзіла на варшаўскі вакзал, каб глядзець на беларускія цягнікі, проста ўбачыць сваіх людзей, проста ўбачыць, пачуць іхную гаворку. Гэта, я думаю, кожны з вас гэта адчуваў у пачатку, калі апынуўся на чужыне. І таму давайте цаніць то, што мы можам сабрацца, што мы можам быць разам, умеркаваць нашы праблемы, нашы ідэі, быць удзячнымі адзін аднаму. І вельмі істотна, каб гэтая наша сустрэча пакідала, як і ўсе астатнія, я думаю, на многіх пакідала пачуццё радасці і добрыя ўспаміны. Што я усім і зычу. Каб гэтая добрая атмасфера, гэта радасць, гэта ўспаміны засталіся з намі на цэлыя 2 гады, калі будзе наступная сустрэча. А наступная сустрэча, я думаю, будзе на нашай вольнай роднай бацькаўшчыне. Достопаважаны владыка, вельмі шановна спадарня Івонка Сурвіла, наш прэзідэнт, шановнае спадарства. Хачу пачаць свой выступ з верша, які я назваў «Будзьма разам». Мы паехалі з краю, хоць былі і не рады, розам гэтак нам раіў, не давалі там рады. Вы засталіся ў краі, сапраўды вы героі, побач з воўчую зграі, ні хвіліны спакою. Дапамога, парады, мы заўжды к ім гатовы. Тут няма барыкадаў, дапаможам вам словам. Беларусь, дарагая, хоць здалёк маем права зычыць роднаму краю росквіт, шчасце і славу. Дарагія сябры, сёння ў свабоднай Канадзе
ми собралися на зустрічу з нашою батьківщиною. Батьківщиною, над якою зависла злая нелюдська хмара сімрашальства і зради. На самой справе эта ненавистная хмара рабства и неволи висит над нашим краем не десятигодие, а веки. И только час от часу вольный ветер крыхот чиняя окно свободы. Але сёння там пануе цемра, страх и здзек. Здзек над людьми, якія змагаюцца за свободу Беларусі, здзек над мовай усім беларускім. И гэты ціск не слабее, а наоборот, узрастая с каждым годом, с каждыми так называемыми выборами. Думаю, что первое, что мы повинны потребовать в резолюции нашей встречи, это вызволение политических вязней, вызволение наших национальных героев Николая Статкевича, Дмитрия Дашкевича, Павла Северинца, Сергея Коваленки и інших. Ляцкого еще 10 человек. У той час, як лепшие з лепших сынов нашего народа не воляцца ў турмах, безмоўная большасць не адчуўшага сябе нацыяй насельніцтва маўчыць і па-рабску, як аплакивала, так і, відаць, і далей будзе аплакиваць смерць сваіх тыранаў Сталіна, Брежнева і іншых. Сённяшняя ситуация обумовлена не только внешними силами. Есть еще факторы внутренней оккупации, которые сприяют існуванню диктаторскому режиму в нашей краине. Это обыяковость наших людей, якую часом помилково называют помяркованностью, страх перед гнусными силами, які панавали Беларусь, что нищать все родное и дорогое, изоляция от свету, советская пропаганда, якая як пустазелі до гэтага часу існуе і расцвітае на нашай зямлі. Але ж няма еднасці і ў палітычных эліт, адказных за распрацоўку аптымальнага выйсця з сітуацыі. Раздробленасць невялікіх па колькасці сяброў партый і грамадскіх неўрадавых арганізацый, зайздрасць і спрэчкі, заліберства, якія мы назіраем у Мінску, у Нью-Йорку, у іншых месцах, нежаданне разуметь и даровать не сприяют наближению перамоги. Вот чему на нашей сустрэчу мы маем просить и закликать у чарговый раз до паўсюднага яднання. И, магчыма, варта звярнуцца таксама да Рады БНР, да лідараў палітычных партый, каб яны выпрацавалі адзіную стратэгію по захаванню нашего народа и по затверждению в свете нашей нации. Так давайте же сделаем так, как подчас нашей встречи мы сгенерировали кавалочек теплыни и добрыни, які буде долучены до агульной белорусской справы. Кожный бачить край розным, Беларусь же одна. Так гуртуйся, не поздно, хай красує она. Дякую, живе Беларусь! Я не ведаю, у нас есть представники Кливленда. И многих других людей, и новых людей, с якими я сегодня познайомился. Ну, а я поведомлю про нашу працу Бруклінського відділу базы. Мы згуртовались, об'єднались 2 года тому, у 2010 году. Это были однодумцы, які працювали в одним напрямку. Вельми хутко до нас долучилася молодь, и уже праз год нас было 50, а уже в этом году на первовыборчем сходе у нас было 73 особи. Основные накірунки, які діяльності нашого відділу, это культурніцька, освітницька праця, оказання узаємної допомоги сябрам новоприбилим, підтримання контакту з батьківщиною і підтримкою там людей, які удільничають у розвитті і поширенні білоруської культури. І, безумовно, долучення до нашої організації молоді. Особливо велику увагу ми уделяем праці з молоддю. Только за минулый год провели много встреч, присвячених історичним працям і подіям сучасного життя Білорусі.
Ми ладимо святкування у гонор великих білоруських святів. Ми розповсюджуємо веди об їх. Часом молодь, приїжджаючи з Білорусі, які, особливо у пошні роки, вже у школах мало що відомо для їх, мало що викладається про історію білоруського одродження. Ми святкуємо 25 сопавіка і 25 жовтня, які ми святкували у прошлый тиждень. Означаем Слуцкий збройний чин, День Чорнобильської трагедії. У нас есть можливість показувати фільми по вибраній тематиці. І за минулий год ми провели много зустріч, присвячених історичним датам і подіям сучасного життя в Білорусі. У минулому листопаді ми мали можливість зустрітися з былым кандидатом у президенты на выборах 2010 года Олесем Михалевичем. И непосредственно от его почули об жестком переследе былых кандидатов и удельников площади. Один собрал нашего отдела, был среди тих людей на площади, кто отстаивал правы на честные выборы. А уже в летом этого года гостями нашего отдела были незалежные белорусские кинорежиссеры Вячеслав Ракицкий и Андрей Кутила, які зняли стужку про події площі і про льоси людей праз год. Надзвичай була цікава зустріча і льоси людей. Присутних і бачу, що фундація дуже добре представлена. Маємо тут цілий шерек директорів фундації, маємо так само і собров фундації. Ну так, таким чином підтримуємо працях зустрічав так, як треба. А в Нью-Джерсі, на жаль, старшині тут нема, міжрізького відділу, але маємо вельми активну собравку Аллу Кузьміцьку. Наша вельми приємно бути присутною на гэтай зустрічі. По-другому, я хочу сказати, що білоруси живуть і у Канаді, і у Америці, шмат у Нью-Йорку, але яны ёсць і у Нью-Джерсі. Правда, не зусім такі активныя, але аддзел у нас ёсць, існуе. І дазвольце мне ад імя усіх беларусаў Нью-Джерсі павіншаваць гэтую сустрэчу і пажадаць вам галоўнае моцнага здароўя і плённай працы. Я уже 16 раз на такой сустрэчы, і таму маю такое задавальненне прыехаць і быць прысутнай перад гэтым. То ли ехать, то ли не, старая, уже не поеду, буду в хаті сидіти. Але зараз настільки задоволена, що я приїхала і бачу вас усіх, і со многими познайомитися, со многими пособраватися, і много сябров уже є тут. Так що всього вам доброго і на гэтай зустрічі, і на огул, на все життя і до наступної зустрічі. Будьте здорові. І живе Білорусь! Вялічне дякую. Ведаеце, мне здаецца, гэта будзе першы каментар, які з'явіцца ў інтэрнэце. Не хацела ехаць, але паехала і не шкадую. Так, не просто скакую. Я не ведаю, ці ёсць у нас прадстаўнікі Кливленда. Яны ёсць і гатовы яны проста прывітаць нас, паказацца, ўстаць, што яны тут у нас ёсць. Прадстаўнікі Кливленда. Хто у нас ёсць? Прыгожыя такія прыйшлі у нас прадстаўнікі. Ну, Білоруса в Лас-Вегас. дякую. Сюди, сюди! Так. Ну, скажи так, скажи так. Там за всю історію білоруського спорту це Віталій Щерба, гімнаст, може ви ведаєте. То я сподіваюся, що від мене і від його ми вас так само віншуємо. І я приїхав, тому що я саме шмат разів був на всяких зустрічах. І як активний удільник зустріч, і як артист, і як просто чоловік, сподіваюся, що не древний. Шмат фібров маю. Я всіх вітаю, я вас всіх люблю, і я сподіваюся, що у моїм, так сказати, ну як це виразиться, у моїм таким твару і від Віталіка, так само ми вас віншуємо. І дякую, що ви мене відпустили в цю залу, мені вельми приємно слухати. Дай спору проси,
Świadczyć, że białoruska diaspora w Północnej Ameryce życia zdolne i solidarne громадство, jakie klopociться про добробыт своих суродичев и готовое причиниться до добробыту новых хвалов эмигрантов с Беларуси. Раскол между поколениями починає поки ще зникати, і з глибини серця гадаю, що цей процес якнайшвидше перетворився у справді з'єднану супольність Білорусу Північної Америки, бо тільки такою вона осягне свої мети, як емігрантські, так і білоруські. Проживши амаль усе життя на чужині, я не раз думала, чи сталося це випадково. Чи опинулася я на чужині у 8 років не з моєї волі, для ніякої іншої причини. Думка, що стратила мій родний край випадково, була для мене незносною. Сподіваюся, що ви це так само відчуваєте. Od rozpaczy mnie wyradowało mocne poczucie przynależności Białorusi. Wielmi rano zrozumiała rolę, jaka przypadaje migrantom z poniewolennych krainów. Rola nasza była kiedyś i faktycznie do sił nie zmieniła się być głosem oniemiałego narodu, jak ja go nazywał Wasilwiką. Narodu, jaki nawet zabił się, jakою коштовністю jest swoja mowa. U zachodnim świecie my zdolni odrodzić stracone. My zdolni pokazać światu, jaki my talenowity i pracowity naród. Pokazać światu naszą życiozdolność, naszą gościnność, nasze moralne jakości. Гэтым my zdobędziemy nie tylko poczesne miejsce między naszymi громадянами, między innymi громадянами країни, gdzie my проживаємо, ale одночасно zdobędziemy bez wielkich ciężkości przyjaciół dla Białorusi, jakich nasz kraj zawsze miał za mało, kiedy oni byli potrzebni. Zdobywać przyjaciół dla Białorusi, informować świat pro naszą kulturę, odkrywać światu zaprawną Białoruś. Про гэта я говорила на минулой зустрічі і не раз перед тим. Бо гэта вважаю головною ролью білоруської діаспори. Обов'язком кожного з нас показати світу, що Білорусь, про яку він чує у СМІ, гэта не Білорусь, гэта окупована територія під ярмом однієї сім'ї і її силових, номенклатурних і чужацьких поплечників. Прийде час, коли роля наша зміниться, коли ми зможемо передати нашому народу усе найлепше, що навчилися в країнах, де проживаємо, включно з концептами волі,
дэмакратіі, узаемапашаны, пра якія ён забыўся падчас доўгага прымёту. Нашай роляй тады будзе адкрыць свет беларускаму народу. Свет, пра які ён так мала ведае, бо гэта нявыгадна прыгнятальнікам. У канцы, перад тым, як пачнём думаць, як найлепш уладкаваць нашае сённяшняе жыццё, дазвольце яшчэ раз сказаць, што мы не маем права забывацца пра свае карані, сваю спадчыну, свой народ, пра тое, што робіцца ў Беларусі. Дарагія сябры, кожная дыяспара ў свеце клапоціцца пра пакінуты край. Нашым абавязкам ёсць дагледзець, каб пакінуты край не стаўся страчаным краем. Дзякуй. Добрый день. У мяне не будзе такі ўжо фармальны даклад, але калі будуць нейкія пытанні, яшчэ раз, калі ласка, за круглы стол. Першае, я б хацела падзякаваць Валентину Шаўчэнка за то, што яна дала мне такую мэту новую ў жыцці, як пазнаць, што такое labor market у Канадзе, за якім я не была знаёмая за 33 гадоў жыцця ў Канадзе. Гэта вельмі цікавая тэма. Першае, я зразумела, насколькі мы ўсе важны для і ў гэтай краіне. На наше няшчасце, як Івонка Сурвіла сёння адмеціла, як мы хацелі мы гэтага, але не хацелі, карэнні нашы аставілі мы там, на Беларусі, правда? Але так аказалася, што ў Паўночнай Амерыцы мы больш патрэбны, чым мы патрэбны былі ў сябе на радзіме. І можа гэта і ёсць тая высачайшая мэта, з якой нас Господь адыслаў зямлі нашай роднай. Што было прыемна, калі я вывучала гэты новы топік, гэтую новую тэму, гэта узнаць, правда, яшчэ раз паўтару, як мы тут. Хто ведае, якое насельніцтва у Канадзе? Я зараз ведаю. Не, 31 з паловай. І я не ведаю, і што вельмі прыемна, 31 мільён з паловай. У 60-м году было 16 з паловай, то есть зараз ужо падвоілася за гэтыя годы. І падвоілася большай часткай за конт нас, мы, новыя канадыйцы. Я таксама не ведала такой лічбы, што на сённяшні дзень 70% усяго працоўнага рынку гэта мы з вами. Я таксама не ведала, што праз 10 гадоў толькі гэта ўжо будзе 100%. Нядрэнна, так? Гэта ўсё значыць, што ківаць зараз не на бацьку, не на матку мы ўжо не можам. Гэта страна ўжо у многіх сэнсах для нас такая же паважная, как тая, дзе мы заставілі на ўсё жыццё нашу родную краіну. Шмат документаў. Ігор, калі ласка, можна першую мы вернемся сюды на працоўны рынок у Канадзе, гэта загаловак, так? Вельмі лёгка знайсці інфармацыю, калі вы трошечки разумееце, як працуе Google і прочыя гэтыя рэчы. Працоўны рынок у Канадзе, Labor Market Canada, you will find
most of the information on its main website, which is right here. After reading zillions of materials on the subject, I came to a very simple conclusion. All of us have to come up with and earn the value, what? Пробачьте, калі ласка. Мы все павінны ведаць одну рэч. Усе нашы ценнасці і магчымасці зводзяцца да трох главных кітоў. Мова, як мы валодаем камп'ютарам, і трэцяе гэта шлюб добрага шанца і здароўя, што таксама добры шанец. Без мовы, без валодання камп'ютарам і трошечкі шанса са здароўем нікуды мы не двинемся. Але гэтыя тры рэчы большай часткай залежаць ад нас, ад кожнага з нас. Ігор, можна? Максима, дякую. Як ви ведаєте, сумесна з територіями ми маємо 11 провінцій у Канаді. І на перший погляд кажется, що кожен живе по своєму уставу, що кожна провінція уладика. І правда, і не зовсім правда, тому що зараз робиться програма, Ігор, наступний, калі ласка. Програма, яка називається міжпровінціальні стандарти парад сил, гэта червоныя штампы программе. І гэтая програма, яна пытаецца зрабіць усе правілы ды законы кожнай правінцыі зрабіць больш общымі, то есть іншымі словамі, чалавек, які працуе. І присутні в залі повинні робити вибори, у яких круглому столі вони будуть удзельничати, де будуть дискутувати і так далі. Так що тут кажуть, що все йде добре. І в свою чергу хотів би зробити таку експозицію, бо справді, каб обмірковувати одну проблему, ми не можемо усі сидіти в залі, обмірковувати одразу три проблеми. Нам як треба трошки розійстися, каб зібрати своє коло людей, выступить, зафиксовать и все. Так что, может быть, это мы и сделаем. И спадарня Ипатова абсолютно правильно сказала, что треба, мы можем вести на улицу, можем, скажем, нет, остается тут, бо помешкание одно, великое, эти выборы треба робить. И что дотычить круглого стола культуры. Это вельми важная тема. И тут, відаць, мы не зможем абмежавацца толькі пытаннями, як захаваць культуру на міграцыі беларускую, бо культура у вялікай небяспецы знаходзіцца зараз на Беларусі. І эміграцыя, яна ўласна захоўвае культуру і стараецца працаваць дзеля будучыні ўсей нацыі. Калі б у нас не было Беларусі, это была б зусім другая ситуація. Тому гэту тему трэба аб'яднаць, і праблемы культуры на бацькаўшчыне, і праблемы існавання тут нашай культуры, і як мы можам дапамагчы бацькаўшчыне. Реально, выходзім реально з нашай сітуацыі, колькі нас тут ёсць, колькі ёсць дзеячоў культурных, якія у нас ёсць магчымасці, якімі мы валодаем ресурсамі, якімі мы валодаем памяшканнямі і гэтак далей. З рэальнасці. Вось я лічу, што ресурсы і магчымасці ёсць, але не вычарпаныя. У сучасным інфармацыйным свеце роля чалавека ўзрастае. Могуць некалькі чалавек зрабіць вельмі шмат. Толькі важна добра арганізавацца і адпаведным чынам разумець гэтую праблему. Так вось, я вельмі коротко
хочу сказать наступное. Зараз белорусская культура находится в великой небезпеці, і такої менавіта небезпеки яна ще не переживала. Она не переживала это нават за Советским Союзом. За Советским Союзом была политика побудовы коммунизма. Это значится, давали магчымасць будаваць камунізм, але все павінны былі будаваць камунізм, падтрымліваць ідэалогію камунізму, але в национальной форме. Можно было развивать коммунистичные идеи, у национальной форме это было записано в их программе. И використали это фактично только балтийские державы. Вот они використали это на 100%. Ихная компартия, скажем, методистская компартия, они полностью всюду Вильнюс заняли за этот час. Они пустили свои школы, они выдавали только на литовской мове. Все про коммунизм. Все добре. Ніяких суперечностей не вникало, але вони витримали свою литовську школу, витримали свою культуру, навіть там, де її не було. То саме зробили естонці, то саме латиші, ну і ніякої ступені закавказькі народи, грузини і армяне у першу чергу. У нас, ви пам'ятаєте, що було? У нас була резервація певних участків національної культури. І ця резервація так само зіграла свою роль. Скажем, було радіо на білоруській мові. У кожній хаті була радіокропка, і кожний білорус, і не білорус, коли він приїжджав, радіо обов'язково, здається, дом, є розетка, і радіо є. І він кожен день чув радіо по-білоруськи. І тому я здивлявся, бо я контактував вельми щільно з людьми. Усі російці, які жили в Білорусі, вони всі розуміли білоруську мову. Не було такого, як сьогодні, що не розуміють мову білоруську, вони не чують. А тоді чули, як відбувалося пасивне усприйняття мови. Телебачення не було, білоруське. Так, була резервація дома друку, союз письменників, там ще ніяких там трошечки там все. Це була резервація где-то для білоруської культури. Але зауважте, що тепер гэта гета вже ліквідовано. Ліквідовано радіо, ліквідовано телебачення, нема пасивного сприйняття культури, знищена білоруська школа закривається, у гэтым годі 180 школ закривається, більше не кожен год закривається. І крок за кроком нищиться етнічна білоруська культура, розуміння сприйняття мови. Ось гэты падыход антыкультурны, ён дэкларуецца як палітика, ён яшчэ больш страшны, оказывается, чым за Советским Союзом. За 18 гадоў яны зрабілі столькі, сколькі Советы не зрабілі за 70 гадоў. І вось гэта праблема. Тады, калі была жалезная заслона, эміграцыя сыграла ролю вялікую, яна закансервавала каштоўнасці, якія потым мы падхапілі. Моладзь, тыя людзі, якія падняліся ў 80-х гадах. Вось я кажу, якія ёсць праблемы, якія мы павінны абмеркаваць, конкретно прапанаваць, што мы можам тут зрабіць і што прапанаваць для бацькаўшных у гэтым разрэзе, што адбываецца конкретна. Культура зараз на бацькаўшчыне стала палітыкай. А у расійскай імперіалістичнай палітыцы не заўсёды была палітыка. Заўсёды моўнае пытанне для іх было палітычнае. Муравьёў уже сказаў канкрэтна і ясна, што першае, што мы павінны зрабіць, гэта не даць распаўсюджвацца так званаму беларускаму языку. І пакуль будзе існаваць гэтае нарэчые, да этого часу будуць узнікаць ідэі сепаратызма. Это ж класічныя цытаты. Это была палета чалавека, які не проста вешаў там. Человек, который формовал политику, идеологию. Так вот, я зроблю такую затравку идеовую для ситуации, якая у нас у культуры склалась, там и тут, а мы все зусім другі свет, что вот здарилося 2 години, мы уже ведаем. Ранее такого не было. Ранее мы доведывались неведомо откуда. А теперь это именно мы живем одним светом зараз, одной информацией, одним днем. Мы что знаем, что отбывается. І от у гэтым разрэзе я прапаную абмеркаваць нашу тэму
культурну, наші проблеми, що ми можемо конкретно допомогти. Ясно, що треба робити, але що ми можемо, ці ми здолі, ці в нас отримається, бо ми можемо говорити шмат хороших слов і правильних, але толку буде мало. Так от, давайте на гэтай темі засяродзімся і конкретно, хто хоче удзельнічаць у нашым круглым столе по культуры агітую. Ось, давайте гэту тему абмяркуем. Дякую. Ніхто ж не аспрэчвае той факт, што эміграцыя дала і стварыла за гэты час, сказала, выдатную культуру, выдатную літаратуру. Імёны гэтыя, калі ўвайшлі у побыт беларусаў, яны былі сапраўды у 90-е гады. Я ведаю нашу інтэлігенцыю, яны для многіх былі ашаламляльныя. Яны не былі ашаламляльныя для тых, хто сачыў даўно за тым, што пішуць пісьменнікі на эміграцыі, за крытыкай, за літаратуразнаўствам, за літаратурай, за мастацтвам. Таму што натуральна савецкая ўлада і камуністычная ўлада вельмі добра ведала важнасць таго, што робіць эміграцыя. І я абсалютна ўпэўнена, это маё перакананне, што калі б не было эміграцыі, калі б не было яе выступленняў, калі б не было яе арганізаванасці і супрацьпастаўлення і барацьбы за нацыянальную культуру, то, можа быць, не адбылося б таго, што адбылося ў 90-е гады. Возьму со свайго ўласнага вопыта. Калі я, маладзенькая паэтка, надрукавала сваю першую кніжку, на яе адгукнуліся Юрка Віцкіч і Станіслав Станкевіч. Мне калісьці запомнік перадаў просто тэксты гэтых перадач, была парадная свабода. І адразу ж мяне выклікалі ў абком партыі, мне далі гэты радыёперахват, перахоп, гэты радыёперахоп, але не далі ў рукі, толькі далі пачытаць там. І калі я прачытала, я просто была страшэнна ўражаная. Боже мой, я, так сказать, была полная гонору за гэта. А мне сказали, вот, товарищ Ипатова, задумайтесь над тем, почему вас хвалят враги. Вот видите отсюда и хорошо подумайте, почему враги вас хвалят. И я вышла с этим почуттем, разумеете, не то, что там задуматься, я вышла с почуттем гонору великого. И вот зараз я недавно перебирала свою книжку Станислава Станкевича «Подсоветская литература», бачила книгу. И там шмат якія ацэнкі, але я ўзгадваю, што калі вот я была зноў жа ўжо маладая студэнтка універсітэта, гэтую ж кніжку даваў нам на 3 дні, мне даваў яе на 3 дні Алексей Карпюк прачытаць і гаварыў, калі можаш толькі дай толькі вось аднаму таго каму ты давяраеш, бо за гэтае за захаванне кніг эміграцыі вось тыя, што ствараліся тут, ведаеце, тады можна было і сесці. Я читала всю ночь эту книжку, так як я читала пасля вот по ночах, то, что мне перепадало от Карпюка. Але аднойчы я дала одному молодому студенту, молодому поэту з нашай суполкі. І яким чынам, я не ведаю, але гэта трапіла до КДБ. Была вельмі бурная такая гісторыя. Сакратара нашего аддзялення выклікалі, вось мяне выклікалі ў КДБ, пагражалі таксама за тое, што вось мы, што могуць пасадзіць. Вось, за распаўсюджванне варожай літаратуры. Тады, у той час, вот это здаецца вам маладым дзікім, але я рассказываю гэта спецыяльна для того, каб вы зразумелі, чым для нас тады была эмігранцкая літаратура, эмігранцкая культура, там, на бацькаўшчыне. Яна была свайго роду індыкатарам, разумееце, індыкатарам праўдзівасці, індыкатарам шчырасці, індыкатарам таго, пра што можна гаварыць і як трэба гаварыць. Таму што савецкая літаратура ведала, пра што нельга гаварыць. А эмігранцкая літаратура гаварыла і раскрывала тыя тэмы, якія былі абсалютна зачыненыя для савецкага чалавека. Праўда пра вайну, праўда пра эміграцыю, праўда пра русіфікацыю, пра татальную, так сказаць, вот, панаванне рускай мовы і культуры. У мяне знаходзяцца дакументы, напрыклад, Совміна СССР за 79 год, где установлены гонорары. Так там, разумеется, например, и тиражи. За белорусскую первую книжечку тираж 3-5 тысяч. На русской мове, когда пишешь,
то 15 адразу тысяч тираж даецца на першую кніжачку. Ганарар удвая, а то і утрая больше за рускамоўную, чым за беларускамоўную. Гэта была свядомая палітыка русифікацыі. Гэта была свядомая эканамічная і палітычная сітуацыя, пры якой маладога паэта вот так ставілі, як кажуць, вот табе гэтыя ганарары, вот табе гэты. Хочаш па-беларуску пісаць, ты атрымаеш вот такі тыраж, наклад. Вот, або хочаш пісаць па-руску, для цябе дарога шырока адчыненая. Вось, і гэтак далей. І мы разумелі гэта, разумееце, інтэлігенцыя маладая, мы вучыліся на гэта. Дык вось гэты індыкатар быў тут. На мой погляд, за апошнія гады, вось з 90-х гадоў, все-таки індыкатарам, скажем так, культуры сапраўдна супраціўлення русифікацыі, супраціўлення забыццю, гістарычнаму забыццю. Усё-таки, на мой погляд, магчыма, вы не згодзіцеся, стала бацькаўшчына цяпер. Таму што тыя умовы, у якіх працуюць пісьменнікі, не з таго саюза, а з гэтага саюза, які застаўся Купалаўскім саюзам. Вось, гэта тыя умовы, пра якіх пра ганарары марыць наводзіцца, пра тыражы кніжак, яны могуць 300-500, гэта вялікае шчасце. Вось, паехаць на выступленне, гэта таксама вельмі цяжка і дорага, і прынамсі робіцца ўсё, каб зачыніць гэтыя, так сказать, выступленні. В бібліятэках ўсё больш просто нас не пускаюць нават уже цяпер у бібліятэкі. Я бачу вот дынаміку, я была на бацькаўшчыне, яшчэ 4-3 гады таму можна было выступаць у тых ці іншых бібліятэках. Цяпер уже нават бібліятэкары, якія любяць там нас, разумееце, якія заўсёды запрашалі, яны не запрашаюць ужо. Таму што, напрыклад, тыя пісьменнікі з таго саюза, калі ён не пераходзіць, малады яшчэ працуе дзе-небудзь, калі ён не пераходзіць у той саюз, то яго просто звальняюць з працы. Вось сёння ідзе такая абсалютна, як правильно сказаў Зенон Станіславович, ідзе такое шалёнае наступленне на нацыянальнае, на дэмакратычнае, якое не было і пры савецкай уладзе. Савецкая ўлада все-таки нейкі камуфляж захоўвала. Таму эміграцыя, я дам слова вам і доўга не буду гаварыць, бо гэта для мяне баліць, таксама вы зразумееце, што эміграцыя можа зрабіць ўсё-таки многае. Па-першае, вось, напрыклад, дзякуючы, я ведаю і таму, што эміграцыя пастаянна выступае з заявамі, і таму, што ёсць у нас рада ВНР. По-моему, летась урад Канады недзе за $700 000 выделил на падтрымку 400 тысяч, так? 470. Гэта не шмат, 470 000 у падтрымку дэмакратыі ў Беларусі. Але урад Канады гэта зрабіў. Разумееце, гэта магчымасць праз еўрапейскія структуры дапамагчы культуры. Таму што шведскае пасольства таксама выдае кніжкі беларускія, вы ведаеце, Эрыксона цяпер выганялі. Еўрапейскія структуры і амерыканскія структуры, дзякуючы таму, што эміграцыя, так сказаць, ёсць, і яна цісне як бы на урады гэтых краін, яны атрымліваюць дапамогу там, магчымасць на нейкія культурныя акцыі, магчымасць на выданне кніжак, хаця б такіх маленькіх асобніках, але хоць нешта зрабіць, але нешта, можа быць, вы прапануеце яшчэ, што мы можам зрабіць. Што можа зрабіць эміграцыя сёння для того, каб культура на бацькаўшчыне, прынамсі, не была затаптаная ўшчэнт. Таму што робіцца ўсё мэтанакіравана і вельмі, я б сказала, правільна з пункту гледжання расійскіх глебістаў удушэння нацыянальнай самаідэнтыфікацыі гэтага народа. І Муравлёў яшчэ гаварыў такую фразу, якую я хочу закончыць. Тое, што не зрабіў рускі штык, зробіць руская школа. Разумееце, і гэта яны спрабуюць зрабіць зараз. А мы сабраліся для таго, каб гэтага не адбылося, каб гэты цяжкі перыяд мы змаглі перажыць, перамагчы і ўрэшце, так сказаць, вярнуцца да незалежнай свабоднай Беларусі. Ну, я дадам пару таких пытанняў, на якім, я думаю, нам варта засяродзіцца. Ёсць тэмы зараз, якія цяжка на Беларусі падымаць. Нема дзе друкавацца, потым небяспечна. І людзі гэта адчуваюць, асабліва мастак. Мастак хоча рэалізавацца ў творчасці. І каб трапіць у турму, ці там яму праламаюць галаву, ці што, то ён 100 раз падумае. Але
гэтыя магчымасці вось гэтых закрытых тэм незручных на бацькаўшчыне яны ёсць у эміграцыі. І тое, чаго раней не было, зараз ёсць. Я маю на ўвазе інтэрнэт. Вось зараз мы жывём у эпоху інфармацыйнай цывілізацыі. І заўважце, якія рэжымы бессільны, нават кітайцы всё расстрэльваюць. Выкарыстаннем інтэрнэтам расстрэльваюць. Некалі даваў нават на сайце здымкі, як кітайцы расстрэльваюць тую моладзь, якая там інтэрнэт не тую старонку глядзе. Тым не менш нічога зрабіць не могуць. Дык вот, гэты момент выкарыстаць вельмі істотна. Прывяду вам прыклад. Мне трапілася кніжачка Аўгіна Калубовіча пра беларускую кнігу, якія ж не чыталі. Прытым это навуковае выданне з пасылкамі на архівы. Там сотні прыводзяцца прыкладаў, як нішчыліся бібліятэкі беларускія, колькі кніг спалена, хто гэтым займаўся, якая была ідэалогія. І вось гэтую кніжачку я прывёз у Польшчу, даў некалькім людзям пачытаць. Яны не займаюцца культурай, ён там адзін бізнесам займаецца, до 50. І ён кажа, ноч не спаў, за одну ноч прачытаў. І ўстаў яго вот так вот, кажа, аж трэсла. Таму што гэтыя самыя факты, якія выкладзеныя нават без ацэнак, але яны чалавека просто ўзбуджаюць, бо это вялікая несправядлівасць нішчэння нашай культуры. Мы можам гэта выдаць, скажу. І якім чынам, калі мы не выдадзім гэта папяровым чынам, мы можам у інтэрнэце зрабіць. Для гэтага трэба што? Трэба мець сайт, трэба мець чалавека, які хвараваўся вольным часам, беларус, які б ставіў бы гэта на старонку, що я на вас гляджу, ви збіваецеся. І гэта ўжо дапамога, і ўжо 1000 людзей пачыталі. Значыць, у нас ёсць вялікія магчымасці. Справа стаіць толькі за людзьмі, якія гэта рабілі, які генерировали б гэтай ідэі, якія тэхнічна увасаблялі. Вот одна магчымасць. І другая магчымасць, якую я хочу падкрэсліць, думаю, можа і спадар Дзяльменка выступіць па гэтаму, гэта магчымасць уплыву на заходнія эліты. Гэта вельмі цяжкая задача, я растлумачу чаму, каб яны разумелі ці выступалі супраць этнацыду і не толькі правы чалавека, а парушэнне правоў нацыянальных, парушэнне правоў на культуру, на адукацыю народнай мовы. Это ўсё ў Беларусі парушаецца. І гэта ёсць правы чалавека таксама. Дык вот, я гэту тэму падымаў не раз. І ў 2009 годзе, калі мы былі у Чехии, и с подарами Ивонка тогда была, я и с Шварценбергом об этом говорили, и старались, как это, и он обещал нам, что это всюду, где он будет, на форумах, где развязывают, это все будет говориться об том, что в Беларуси знищается белорусская культура, белорусская школа, и что это есть правы нации, правы человека, что это люди отлученные не только от выборов, фактично, фальсификации, а отлученные от своей культуры, и за это іх пераследуюць, каб гэта ўключыць у палітычны кантэкст. Ну і што, вы чуеце, яны ўключылі ў палітычны кантэкст. Вось ёсць цэлыя катэгорыі такіх левакоў на захадзе, палітыкаў, для якіх нацыянальнае это для іх значэння не мае. Яны вот будуць гаварыць нейкія нагульныя абстрактныя тэмы і ўсё на гэта. Дык вот нам трэба ціснуць на ім там, дзе ёсць нас магчымасці, праз арганізацыі, праз людзей, бо гэта вельмі важна. Это вельмі важна. Вот арыштавалі гэтага Каваленка. Вы ўсе ведаеце, чыталі, што чалавек ахвяраваўся. Ён ўсё, яго ўжо здароўя няма, ён ужо калека. І яго пасадзілі на 23 дні у карцер за нішто, просто каб знішчыць здароўе. За нішто. У карцер по раскладу больше сутки человек не вытрымае. Это такая клетка холодная, бетонная, где человеку не сесть, не стать. И его там трымали, как потрывать здоровье. С заходу выступил только реально вот такой один человек. Это Мигальский. Это депутат Европарламента. Вот, я с ним спотыкался, говорил об этом же, вот, что мы говорим. И он выступает, треба сказать. Знают усе. Усе информованные. Але так, цели там формочки нечто сказали и все. У гэтым сэнсе мы павінны на іх аказваць пастаянны ціск. Нават калі будуць калі мы запішам гэта ў рэзалюцыю, скажам. Гэта рэзалюцыя на ангельскай мове будзе паслана.
Мы занепокоены станом культуры у Беларуси, что культура и правы человека, и правы Беларуси знішаються, нищиться то и то и то. Мы просим, звертаем увагу европейских политиков на солидарную допомогу гэтым. И гэта звязывается с политвязнями и так далее. Вот два моменты, якія для дискуссии хотел бы подкреслить. Вот тут реально мы повинны это робить. Коли на их не ціснуть на политиков европейских, американских, они же сами будут, это мы повинны. Им не болит, болит нам. Им не болеть нам, безумовно, они роблять свою политику. Ось. Так что тут вот такая вот справа. Ну и, конечно, шмат есть еще яких таких аспектов, я не буду уже далее говорить, думаю, что зараз вы выступите и мне что скажете. Левас Казмитер. Я хочу просто додать, что в Канаде есть певная специфика с Квебеком и с французской мовой, которая у англомовной Канаде ассоциируется с певным сепаратизмом. И вельми треба не то что осторожно. Я ведаю, что спадарня Івонка може больше информована, что гэты деск у міністэрстве тут их постоянно трэба інфармаваць, постоянно трэба вучыць, что адбываецца. Потому что приходит человек з нейкага другого департаменту, правы человека, мова, культура. Причым тут? Тут у нас сепаратызм. Бо яны, ведаеце, шмат урадоўцаў, яны вельмі вузка мысляць. И наша задача таксама в этом, я думаю, адукаваць людей, працаваць з імі найбольш тым самым беларускім дэску, который Міністэрства замежных справ, Foreign Office. И вельмі такая тонкая справа, асабліва ў Канадзе. Можа, в Амерыцы яна прасцейшая. Мне здаецца. Маеш рацыю. У Канадзе вельмі цяжка гэтую справу параніць. Вельмі цяжка. Пробачце, можна крышку спыніць вас тэхнічнае пытанне. Я чакаў, не чутна. Я ў 2 метрах, там я не ведаю, чую. Тут 24 чалавекі сидит, заля пустая. Там 5 и 6. Може, як-небудзь все-таки тэхнічна не чуці. Мы по делу собралися, а не для картинки. Треба, нічого. Вось, дзеля Квебеку, ты вельмі правильно сказаў, дзеля Квебеку, моўнай і дзеля білінгвізму, які цяперака трацяць тэрэн у Канадзе, якраз таму, што квебекцы яго не хочуць. І англамоўныя вельмі ненавідзяць французскую мову, дзеля што яны змушаныя яе навучыцца, каб магчы працаваць на некаторых пазіцыях. Дзеля гэтага сітуацыя ў Канадзе на гэтую тэму палітычная сітуацыя вельмі цяжкая. Амаль немагчыма нічога зрабіць у гэтай форме. І дзеля гэтага тым болей, што цяпер не забывайце, што цяперака што робіцца ў свеце, калі вы маеце рэчы Сірыю, аб якой гаворыць ад раніцы да вечара тэлевізія і радыё, вельмі цяжка ім сказаць, што беларуская мова важнейшая за тысячы забітых у Сірыі. Разумееце, яны зразу гэта асацыююць, да? Так што і асабліва журналіст. Так што журналістаў трэба адкідаць. Палітыкаў, тых, што займаюцца моваю, трэба адкідаць, альбо тых, которые шукаюць спосаб практычнай палітыкі, як найлепш, трэба адкідаць. І што нам застаецца? Нам застаецца культурніцкая дзейнасць і асабістая дзейнасць кругом яе. Гэта значыць, што кожная імпрэза, якую мы робім, кожная, скажем, паказаць фільм і дадаць пару гутаркаў. Гэта паказалі, між іншым, фільм Саннікава, які зрабілі «Апошні дыктатар». Гэта паказалі, дзякуючы старанням фактычна хэбрайскай комьюніті. Вельмі добрая ёсць у Атаве, якая паказвае фільмы перадусім пра Ізраіль, але таксама пра іншыя рэчы. І, на шчасце, запрасілі мяне, каб я штосьці сказала перад фільмам на гэтую тэму.
І гэта мне дазволіла яго прадставіць тога, што фільм не прадстаўляе. Так? Сёння тут прысутныя за ўсіх пакутнікаў зямлі беларускай, за ўсіх, чыя любоў і вера супрацьстаіць сёння цемрашальству, невуцтву і забыццю. І я думаю, што верш Натальі Арсеньевай выдатная нагода для пачатку прэзентацыі тых, хто сёння піша кнігі, хто стварае вобраз сённяшняй Беларусі. Дякую. Представить сьогодні, сказати про ті книжки, які вийшли останнім часом, менавіта якраз дякуючи війні, дякуючи згуртуванню білорусів світу батьківщини, нашим науковцям, нашим творчим людям. И это первое, я хочу представить то, что мне наибольше важно и дорого, то, что Вашингтонский гурток «База» выдал услугу. Яна ўжо, здаецца, разышлася, тому што нават я не магу яе выпрасіць, каб мне прыслалі пару больш экземпляраў. А у 20 гадоў пасля вайны прыпадкова я змагла напісаць успаміны пра маё перажыццё у 8 гадоў эміграцыі з Беларусі да Даніі. Гэта былі такія цяжкія часы, што я пра гэта праз 20 гадоў пра гэта нават не ўспамінала і не гаварыла. Для мяне гэта было папросту не за цяжка, балела сэрца за моцна. Але ў 66 годзе прыехала адна беларуска з Амерыкі, дзяўчынка, якой я першы раз расказала, яна кажа: ты мусіш гэта напісаць. Кажа, я займуся тваімі дзецьмі, ты ідзі, садзіся ў бюро і пішы, а я буду даглядаць дзяцей. Мне тады было 2 дзяцей, 4 гады і 2 гады. І тады... Здаецца. І тады я ўзялася за гэта. Напісала толькі 32 бачынкі. Гэта мне заняло такі высілак, што пасля 2 гадзін пісання аднаго параграфу менш больш на паўбачынкі, я выходзіла з гэтага бюро у поце і ледзь стаяла. Эту ўсю вайну перажыла другі раз. Ну і на гэтым скончылася. Напісала, задавольная была, бо гэта неяк пазбылася гэтых усіх цяжкіх успамінаў. І ўжо недаўна, 2 гады таму, дала гэта прачытаць адной сяброўцы, якой хадзіла ў школу ў 12 гадоў, якая нічого об этом не ведала, бо я тады не гаварыла пра гэта. Яна прачытала гэта і мне кажа: чи ти маєш які-небудзь здымкі, чи такое. Я зразумела, што нешта хоча з гэтым зрабіць. Яна приготовала гэтае выданне для мяне на мае угодкі, на мае ўрадзіны. Гэта падарунак. Гэта падарунак. І гэта па-французску, безумоўна. Я пісала тады, мне лягчэй было па-французску тады напісаць гэта. І выйшла гэта, значыць, за год таму. Чакайце на ўрадзіны. На 75-й годкі, так, год таму. І выдадзеная нармальным публіцыстам, нармальным выдаўцом, але ангельскім. Так што тут пару ёсць такіх маленькіх дурных памылак пераносу, у канцы пераносу лінейкаў. Гэта не адмова. Але я гэта гавару, таму што мне гэта вельмі мешае. Але, з другога боку, вельмі цешуся, што гэта выйшла. І калі хтосьці хоча пачытаць перажыццё вайны 8-гадоваму дзіцяці, я ты, так здаецца, дакладна напісала тое, што я перажывала. Не тое, што бацькі перажывалі, не тое, што дарослыя перажывалі. Тое, што я перажыла ў 8 гадоў. Кшталту «Я з вогняной вёскі». А цяпер кладзеце вы на беларускую мову? Цяпер перакладаеце? Трэба будзе пералажыць, так. І на ангельскую трэба. Дзякуй за ўвагу, я сказала тое, што хацела. Дякую. Навечна ўвайшла ў гісторыю Беларусі як грамадскі дзеяч, як чалавек, які, можна сказаць, здабыў незалежнасць, змог зрабіць гэта ў вельмі цяжкіх умовах. Але мы яго ведаем і як выдатнага паэта, лірыка, разумееце, так сказаць, у нашым паэтычным пісьменніцкім цэху ён. Але сёння ён як бы выступае і прывёз сюды кніжкі грамадска-палітычныя. Я вельмі коротка вам іх пакажу. Вось нацыянальныя каштоўнасці, кніжка, паглядзіце. То есть, што паказана, што ён працаваў у эміграцыі, працаваў вельмі плённа, не толькі як грамадскі дзеяч, але і як публіцыст. Вось гэтыя дэпутаты і незалежнасць. Дэкларацыя, першы крок да незалежнасці.
Вось Івонка Сурбіла казала тут, што такое напісаць вот 2 гадзіны папрацаваць над кнігай. Мы гэта пісьменнікі это добра ведаем, што гэта такое, якія высілкі. І нарэшце абарона Курапатаў народны мемарыял разам з Валерыем Буйвалам. Вось. Гэта, я думаю, што гэта важкі ўнёсак вось у нашу публіцыстыку, такую у грамадскую публіцыстыку. І нарэшце, вось паглядзіце, сесія незалежнасці. Справа ў тым, што все, што вот чаму мы былі сведкамі, яно все-таки сціраецца неяк з чалавечай памяці. Вот здавалася, мы былі сведкамі, а гэта ўжо як быццам фільм, які мы прагледзелі. А вось такія кнігі гэта дакументальнае сцверджанне таго, што гэта было, і надзея на тое, што гэта будзе ў поўнай той меры, у якой гэта планавалася, у якой пра ўсё, пра якую мы сёння марым. Таму вось віншуем спадара Зенона з гэтымі кнігамі, з тым, што ён зрабіў такую велізарную працу. Ну і, калі ласка, тут некалькі слоў сказаць. Вось, так што мы рады вітаць вас сёння ў нашым пісьменніцкім цэху. Да, давайте подякуем еще раз Зенона Станиславовича, потому что он не только политичный деятель, а письменник, фотограф, мы ведаем, недавно его книжка выходила, краеведец, археолог, так что віншуем его з гэтымі усімі здзяйсненнямі і зычу вам усяго добрага ад усей грамады, поспехаў, творчасці, усяго на самае найлепшае. Дякую. Велике дякую, шановна громада. Я тут перший раз для этого крыжа. И калі б у нас был бы час, калі вы дазволіце, то я хотел бы закрануть пытанне, якое фактично яднае нас усіх и повинно яднаць. Это значит адносіны нацыянальнага руху и рэлігіі, адносіны адраджэння і церкваў, і пра тыя сімвалы, якія яднаюць усю нацыю. Калі дазволіце, некалькі хвілін я пра гэта скажу. Калі у кіраўніцтва, ці у вас іх няма часу, і я не ведаю, як тут праграма складывалася, то мы можам пра гэту тэму і ў царкве пагаварыць. Так што я прапаную тут, бо якраз ёсць месца каля крыжа. Бо чаму? Бо гэты крыж нас усіх аб'ядноўвае, незалежна ад канфесій, незалежна ад палітычных поглядаў. Гэта крыж, які яднае усіх беларусаў, бо гэта памяць аб усіх загінулых. Так як і Курапаты. Чаму аб'ядналі усю нацыю, калі толькі людзі даведаліся, што нішчылі беларусаў толькі за тое, што яны беларусы. Так вось, коротка і тэзісна. Калі больш падрабязна ўзнікне нам гаворка ў царкве, мы можам гэта прадоўжыць. Але тэзіс такі. Беларускі нацыянальна-вызвольны рух, адраджэнскі рух, дакладна выпрацаваў канцэпцыі дачынення з рэлігіяй. Беларускі народны фронт на свой першы з'езд і на ўсе з'езды запрашаў святароў усіх канфесіяў хрысціянскіх, якія ёсць на Беларусі. Яны выступалі, адкрывалі гэты з'езд. І гэта зыходзіла з той ідэалогіі, што мы на сённяшні дзень, мы, беларуская нацыя, з'яўляемся нацыяй шматканфесійнай. Ёсць пратэстанты, каталікі, праваслаўныя, уніяты. І гэта ёсць усё нашая беларуская царква. Гэта ўсё ёсць нашае. Мы, як палітыкі, як адраджэнцы, падтрымліваем усе канфесіі. І пратэстантаў, праваслаўных, і каталікоў. Бо ў гэтых канфесіях усе беларусы. Гэта нашая нацыянальная. І іншай палітыкі быць не можа. Бо калі яна будзе іншая, то яна будзе варожая нашай нацыі. І вот такая іншая палітыка паяўляецца з дзейнасцю ворагаў беларушчыны. Вы помніце па гісторыі, як дзейнічала руская царква і руская імперія ў 19 стагоддзі, як дзейнічаў за час Савецкага Саюза, што рабіў каталіцкі польскі касцёл, так званы, у заходняй Беларусі. Так вось, гэтыя шкодныя ідэі
вытлумачэння дачыненняў беларусаў па канфесійнай прыкмеце, гэта робяць ворагі беларушчыны, каб раз'яднаць наш адзіны народ, каб людзі розных канфесій касіліся адзін на аднаго і нават між сабой уступалі ў канфлікт. За ўсю нашу гісторыю у нас не было нечага падобнага на Варфаламеевскую ноч. Мы, беларусы, не рэзалі адзін аднаго і не ненавідзелі таму, што не так нехта жагнаўся, як гэта было недзе на ўсходзе. Памятаеце? Вось у гэтым праявілася мудрасць нашага народа. І яна, гэтая мудрасць, захавалася па сённяшні дзень. У вёсках з аднаго боку стаіць касцёл, з другого боку царква. Жэняцца між сабой, і каталікі і праваслаўныя паважаюць адзін аднаго. І калі свята ў праваслаўных, каталікі не будуць працаваць, калі скажам, і у праваслаўных наадварот. Вось гэтае адзінства нацыі, разумення культурнага адзінства, і што рэлігіі павінны аб'ядноўваць, стыхійна зыходзіла з ментальнасці нашага народа, з гісторыі нашага народа. Я спецыяльна гэта падкрэслюю, бо гэта ёсць наша пазіцыя беларускіх адраджэнцаў, пазіцыя Народнага фронта, падтрымліваць усіх. Нас непакоіць, калі ёсць сваркі ў любой канфесіі, калі яны пачынаюць дзяліцца, раздзяляцца між сабой. Бо колькі б не падзялілася любая канфесія, мы будзем падтрымліваць любую канфесію, якая будзе па-беларуску, якая будзе маліцца Богу на гэтай зямле і паважаць гэты народ, гэтую культуру. У нас і ёсць РПЦ. Вы ведаеце, што такое руская праваслаўная царква. Ліквідавана было патрыяршыства яшчэ Петром I. Увёў Сталін у 1943 годзе, калі была палітычная неабходнасць. Увёў такім чынам, што па схеме Лубянкі, Лубянка ўсім кіраваў. Епіскапат быў уведзены ў номенклатуру КПСС. І ні адзін праваслаўны епіскап і да сённяшняга дня не праходзіў, яго не зацвярджалі, таму што зацвярджэнне адбывалася ў аддзеле ЦК КПСС, дзе была графа, з якого года сотрудничает со спецслужбами. Калі не сотрудничает, епіскапам не быў. Гэта адкрылі яшчэ і Глеб Якунін, усе гэта вядома зараз, это агульныя, кажуць, звесткі. Дык вось, сёння мы назіраем у палітычнай сітуацыі грамадзянскай на Беларусі з боку РПЦ, ці гэтай праваслаўнай арганізацыі, як сказаў Лукашенко. Бо гэбісты называюць наша праваслаўная арганізацыя. Ён прагаварыўся. Назіраем такую тэндэнцыю пасеяць ненавісць. Да, каталікоў, да, і пратэстантаў. На адзін народ хочуць раз'яднаць па канфесійнай прыкмеце. І гэта зафіксавалі ў заканадаўстве. Народны фронт, это мы рабілі закон аб рэлігіі і прынялі яго яшчэ ў 90-х годах, дзе былі ўсе хрысціянскія канфесіі роўныя, дзе былі святы і праваслаўныя, і каталіцкія, скажем, і Вялікадня, і нараджэння Христова было па 2 выхадныя дні. Это нормально для нашого народа, бо мы такія ёсць. Трэба зыходзіць з таго, як стварылася, як лепей людзям. І такі быў закон. Што зрабіў гэты рэжым, вы ведаеце, закон гэты быў скасаваны і прыняты новы закон аб рэлігіях, дзе даецца прыярытэт РПЦ. Нават каталіцізм аказаўся, так сказаць, неугодны гэтаму рэжыму. І вось на гэтай аснове вы бачыце, колькі ўзнікае праблемы, бедаў з рознымі канфесіямі і як гэты народ стараюцца пасварыць. Што атрымліваецца? Нічого не атрымліваецца. Нічого не атрымліваецца. Ну, ёсць, конечно, праблемы ўзнікаюць, бо расце моладзь, і яны бачаць гэту прапаганду, ўсё. Але мы павінны гэта ведаць, што для таго, каб гэта захаваць, наше адзінства культурнае, нацыянальнае, рэлігійнае, нам дапамагае ўся наша гісторыя, дапамагае наш народ і дапамагаюць тыя знакі, якія яднаюць нас усіх. І вострабрамская ікона Божай Маці, якая да ўсіх адносіцца, і памятныя месцы, такія як крыжы, як курапаты. І гэта мы павінны шанаваць. Гэта найвялікшая наша каштоўнасць, нашае нацыянальна-культурнае адзінства
І наші церкви гэта таксама і ёсць часткай асноўнай нашай культуры. Паўтараю асноўны наш палітычны тэзіс. Усе хрысціянскія церквы, якія ёсць на Беларусі, мы павінны ўспрымаць як нашыя церквы, як нашая царква. Мы не можам закрываць вочы, калі, скажем, душаць каталікоў там ці душаць пратэстантаў. Гэта, маўляў, да нас не датычыцца, гэта нас датычыцца усіх. Вот тады мы будзем адзінай нацыяй і мы будзем непераможны. Вот асноўныя тэзісы нашай палітычнай праграмы, нашого погляда, з якімі я хацеў вас пазнаёміць, калі хто не знаёмы, і на гэтым грунце стаяць. Дякую за увагу. Великий дзякуй. Дякую. С ложечками заставляли одного, нас покидали больше капуста, друга разбуста, перша малявана, друга закрывала. Поехали. Я воровые люди, что мы тут робили? Мы робили мост для посторонних. Першечками заставляли одного, перша капуста. Ви самі сподівалися, що не збереться така громада. Я вісна. Ну, по-перше, хочу сказати, що вельми сильно відчуваю собі, що це душу кончається. Что завтра мы отъезжаем. Хочу сказать, что мы провели судовные 2 дни у доброй Сябровской громаде. Було нам тут приємно, було нам тут як вдома. І ми ще раз переконалися, як це важливо нам сфотографуватися, як важливо. Що це справді велика щастя, душевної, ну, свята душі для кожного з нас. Як свята душі платили нам наші канадські господарі. Згуртування білорусів в Канаді. Ми щиро дякуємо вам, дорогі сябри, щиро дякуємо Віталій Греції, Сашині, Віталій Греції, вельми дякую. І всім сябрам ЗБК, усім, хто допомагав, прищирував, готував нам вельми смачні страви. Тешив наші очі співами, тешив наші очі танцем, ще Божими. Сьогодні заправки була в порядку, співала душа. І навіть білоруська душа співала. Так що низький вам поклон. Великого взяти, зараз я приємно. Дякую вам за ту смілость, яку ви виявили, коли сказали, проводимо зустрічу. Ми боялися, що може відбуватися. Ні, дякую Богу, погодилися, ви зробили, з вами не погодилися, але зробили. Справді, добре, чудовно значення нашого свята. Подяка ще раз моя вам. И мы там не отзначили в резолюции, что наступная встреча, а я просто напишем, что это будет позже. А там мы вырежем нам бюджетные, а мы так само уже берем себе обязательства, позволить встречать вам всех гостей, и стараться сделать эту встречу наступную, добиться спешу и не позже. Ну, знаменательно, что эта председательская встреча отбылась в Канаде, потому что первая это встреча в Канаде. Это Дмитрий Иванович, встречу мы рады, что живет Беларусь. Живет! Что живет Беларусь. Наполненный спевами, наполненный белорусским духом, что сегодня сегодня с вами ездили, побывали, поглядели, представили іншим народам себе. И я думаю, что люди так само это были там запомнить, все запитали, кто-то был, а кто-то где, кто вроде с такой громаде. И все почувствовали, что это Беларусь. Так что в этот страх важен. И мы ожидаем вам, надалее примать нашу белорусскую страну в Канаде, примать наше сябровство,
сустракаць гостей, калі мы до вас приедем. А мы будем с радостью сопровождать вас, потому что мы так чули, як цудовно вы спеваете, танцуете. И мы хотели запросить вас просто с концертной программы для нас в мире. Так что рихтуйтесь. Рихтуйтесь. Нема проблем. Я віночку отмух на захід господарині Валентини для крижання, щоб покласти. Это Дима. Дима, докричал. Это Дима. Это Дима. База Великий дякую. господаря. Великий дякую. Это великий Тож, сьогодні ми можемо зробити 105. Так, дякую. Дякую вам. Мы сподіваємося, що ми отремонтуємо кришу, поставимо. З вашою допомогою, допомогою. Дякую. Можна мені нечто маленькое сказати? Я вибачаю, що упала. Я лічу, що ви на каблуки. Так що вибачайте, що я затримала танці. Але я хочу, щоб ви відчули, що я в всьому порядку і готова далі танцювати. Мені здається, що завтра раніше вже тут не шмат людей буде, вже не буде можливості сказати до побачення, щасливого пути. І дякую за те, що приїхали. Нам було вельми приємно вас прийняти, і ми щасливі, що приїхало так шмат вас. І я сподіваюся, що вам було добре, і нам з вами було просто чудово. Велике дякую і доброго вам пути, доброї дороги. Дякую.